Дзень быў жаркі, млосны. Яна апусцілася на траву, накрыўшы яе шырокімі шаўковымі спадніцамі. Адкінулася, падставіўшы твар сонцу, адкрыўшы яму грудзі, насалоджваючыся гарачымі, але ўжо мякчэючымі праменямі, і раптам пачула нечы голас на ўскрайку паляны. «Прабачце мяне, панна, не адкіньце сціплага падарожніка. Ці магу я знайсці прытулак у вашым гасцінным доме?» Яна ўстала, атросла з сябе травінкі. Да яе праз паляну набліжалася высокая постаць у манаскай расе. Раптам голас пачуўся ёй знаёмым, як і погляд. Яна імгненне глядзела на чалавека, а потым з крыкам «Каханы!» кінулася да яго. Чалавек спыніўся. Яго рукі ўздрыгвалі, грудзі цяжка ўзнімаліся. Чорны капюшон захінаў твар. Ён спыніўся, спынілася і яна. Імгненне яны глядзелі адно на аднаго. Чорная барада і вусы, спечаныя, сухія вусны. Скура ў шнарах, смуглая, выпаленая сонцем. На крэпкай шыі, на шырокіх раскрытых грудзях вісіць вялікі жалезны крыж на грубай вяроўцы. І не адзін. Раса чорная, панушаная, прапітаная соллю. Рука крэпкая, цёмная. Сцісквае стаптан дарожны посах. Вочы закрытыя капюшонам, позірк скіраваны ўніз. Гэта не ён, зразумела яна, але ж як падобны. Яе здзіўленне было такім вялікім, што перайшло ў сапраўдны жах. «Хто вы?» – раптам прашаптала яна. Вусны чужынца варухнуліся, нібыта штосьці нягучна казалі. А потым, не ўзнімаючы твару, ён вымавіў: «Усяго толькі гаротная душа, панна. Заблукаўшая гаротная душа». І, бачачы яе змяшальніцтва, працягнуў: «Я паломнік, іду з усходу, з Єрусалему. Мой дом там, дзе я спынюся. Я хожу ад кляштару да кляштару. Я чуў, што тут, на вашай зямлі, пабудаваны вялікі кляштар, панна». Ён запытальна глядзеў на яе. Так, яна нібыта прыйшла ў сябе. Гэта праўда, але ж ён зараз аднаўляецца, бо згарэў. Але мы можам знайсці вам месца для начлегу. «Згарэў?» – раптам вымавіў ён. Нешта ў яго голасе вымусіла яе прыслухоўвацца. «Што адбылося?» Нічога, нічога добрага. На нас быў напад, але ж мы яго адбілі, і гэта ўсё ў мінулым. Яна не стала расказваць незнаёмцу падрабязнасці і раптам запытала: «Скажыце, калі вы са святой зямлі, вы, напэўна, шмат чаго бачылі? Не маглі б вы раздзяліць з намі вячэру і расказаць нам, што вы бачылі ў святым горадзе?» «Канешне, панна». Паломнік нахіліў галаву. «Я бачыў укрыжаванне Господа Бога нашага. Я нёс з ім побач яго крыж і быў на Галгофе. Я магу расказаць вам, панна». І тут святло ў яе вачах пачало гаснуць. Ён падхапіў яе на рукі. Яе абмякшае бязвольнае цела ляжала, як кветка ў яго далонях. Але жадання ён не адчуваў. Ён бачыў яе душу, якая лунала вакол белым голубем, кранаючы яго, аддзеленая ад цела, якое ў непрытомнасці выглядала амаль мёртвым. Яна была далёка і высока. У яго на руках ляжала Мадонна, цела якой было для яго святым. Ён не мог жадаць яго, ён мог яму толькі пакланяцца. Асцярожна апусціў ён яе на траву. Ваяр, кінуўшыся да іх, нахінуўся і разгублена глядзеў ёй у твар. Двое магутных мужчынаў яны не ведалі, што рабіць са слабой тонкай жанчынай, якая вырашыла знепрытоміць у іх на руках. «Трэба паклікаць доктара», – вымавіў Ваяр, гледзячы на яе. Але ж пакінуць яе адну не рашаўся. «Схадзі ён там у замку, скажы ля брамы». «Доктара, а выпіць у цябе ёсць?» – раптам спытаў ён. Ваяр ачмурэла глядзеў на яго, потым моўчкі ўзяў і працягнуў яму фляжку. «Што там?» – спытаў паломнік. «Віно крэпкае. Давай». Паломнік з практыкаванай рукой зняў главу Летыцыі, і празрыстая вадкасць з фляжкі пацякла на яе вусны. Летыцыя закашлялася і адкрыла вочы. «Не бываў ты ў крыжовых паходах, сынку, як я пагляжу. У яе сонечны удар, у цень трэба і холад на галаву». З гэтымі словамі чалавек падхапіў яе на рукі і рашуча пакрочыў у бок брамы. Ваяр, прайшоўшы ў сябе, кінуўся за ім следам.